Сакратар каардынацыйнай рады і ўдзельнік каманды Віктара Бабарыкі Іван Краўцоў прапанаваў рэарганізаваць дэмсілы. На вашу думку, гэта неабходна? І калі так, што ці каго менавіта трэба рэарганізаваць? Я думаю, што выбары ў каардынацыйную раду маюць найвялікшае значэнне. Актыўныя суполкі, групы, партыі, ініцыятывы змогуць узяць удзел, і мы пабачым, якія пазіцыі папулярныя, якія лідары папулярныя. Шмат палітвязняў выйшла на волю і таксама змогуць узяць удзел, далучыцца да палітычнай працы. Зараз самае важнае напаўняць інстытуты, якія ўжо існуюць, канкрэтнымі задачамі, канкрэтнай працай, бо работы шмат, а людзей не хапае. Таму, калі рэарганізоўваць нешта, трэба рэарганізоўваць у бок большай эфектыўнасці, а не проста мяняць вывескі. Таму што заменай проста вывесак і назваў не мяняецца сутнасць. Трэба уцягваць новых людзей, трэба паляпшаць існыя працэсы, узмацняць каардынацыю паміж ініцыятывамі, якія займаюцца практычнай працай, і праводзіць паспяхова і маштабна, наколькі гэта магчыма ва ўмовах рэпрэсій, выбары. Вы кажаце пра каардынацыйную раду, пра яе ў тым ліку казаў і Іван Краўцоў, але ёсць адчуванне, што пад тэкстам ідзе офіс Ціханаўскай і аб'яднаны пераходны кабінет. Офіс і кабінет — гэта выканаўчыя структуры, здача якіх выконваюць практычныя задачы. Там офіс займаецца міжнароднай працай Святланы Ціханаўскай, каардынацыяй з грамадзянскай супольнасцю, сустрэчамі, ўсё тое, чым штодня займаецца Святлана Ціханаўская. Кабінет — гэта арганізацыя, інстытуцыя, якая выконвае практычныя задачы і вырашае практычныя праблемы беларусаў. Вольга Зазулінская, праблемы пенсіі, выплат, сацыяльныя гаранты, латушка санкцыі, адказнасць, Баркоўскі, культура, ідэнтычнасць, івэнты, мабілізацыя дапамогі на культурныя ініцыятывы. Таму рэарганізаваць працу — это можа быць дадаць новых людзей у каманды офіса ці кабінета. Гэта можа быць дадаць нейкія новыя напрамкі, але гэта павінна рабіць каардынацыйная рада. Яна павінна прапаноўваць вось гэтыя новыя тэмы ці новыя кампаніі. Таму што ўсе структуры, тры інстытуты, яны ўзаемазвязаныя паміж сабой. Офіс, ён інтэграваны ў працу кабінета, кабінет падпарадкаваны і справаздачыцца перад каардынацыйнай радай, каардынацыйная рада выбіраецца беларусамі. Зноў пераназываць, мяняць вывескі, ствараць новыя інстытуты, калі у нас ужо ёсць гэтыя, якія можна паляпшаць, не мае сэнсу. Віктар Бабарыка вярнуўся ў палітыку. Мы ўжо абмеркавалі заяву ўдзельніка каманды экс-банкіра Івана Краўцова. Марыя Калеснікава дала інтэрв'ю Марыне Золатавай, а таксама расійскаму блогеру Юрыю Дудзю, дзе казала пра санкцыі і перамовы з Александрам Лукашэнкам. У вашым разуменні каманда Віктара Бабарыкі і каманда Марыі Калеснікавай — гэта адна сутнасць? Мне цяжка сказаць, але я меў выдатную размову з Віктарам Бабарыкам і ўдзельнічаў у такім страт-сесіі планаванні камандамі Бабарыкі і каманды офіса, і вельмі цікавыя былі. У нас ёсць шмат кропак судакранання, мы падзяляем погляды на Лукашэнку, што Лукашэнка не суб'ектны, ён не мае суверэнітэту, што нам трэба для беларусаў будаваць і маляваць ясную візію альтэрнатыўнай будучыні без Расіі. Я думаю, што ў многіх пунктах мы сходзімся. З Марыяй Калеснікавай не было яшчэ нейкай размовы і сесіі, таму мне складаней сказаць, што яна насамрэч думае, акрамя публічных інтэрв'ю. Але я бачу, што яна мяняе свае пазіцыі, яна рэагуе на крытыку, яна бачыць той негатыў, з якім яна сутыкнулася пасля сваіх інтэрв'ю сярод беларусаў. Зараз у Літве вялікая хваля негатыву пра заяву здымаць санкцыі. І я думаю, што там, можа быць, не хапае разумення, як працуе геапалітыка, за што санкцыі ўводзіліся. Усё-такі Віктар і Марыя прапусцілі 5 гадоў. І гэта геапалітычнага кантэксту вайны не адчуваюць альбо не бачаць. І што нам трэба, гэта выпрацаваць супольную візію, супольны план дзеянняў, супольную стратэгію, дамовіцца. Але, канешне, тыя погляды, што трэба прабачыць Лукашэнку, зняць санкцыі, канешне, мы гэта не падзяляем, гэта не працуе. І я думаю, што калі будзе больш камунікацый, то і будзе больш сінхранізаваная пазіцыя. Падчас слуханняў у каардынацыйнай радзе Святлана Ціханаўская заявіла, што план перамога, запушчаны ў 2021 годзе для актыўнай барацьбы з рэжымам Лукашэнкі і закрыты ў 2025 быў памылкай, хоць першапачаткова лідарка дэмсіл яго падтрымлівала. Што змянілася? План перамога быў зроблены пад канкрэтны палітычны момант. Гэта 20-21 год, была рэвалюцыйная сітуацыя. Потым кантэкст памяняўся. План перамога сыграў вельмі важную ролю ў свой час. І для мабілізацыі беларусаў, і для антываенных пратэстаў у тым ліку. Але потым тое, як
адміністратары гэтага плану распарадзіліся, і гэтыя злоўжыванні, якія былі, гэта было памылкай. Памылкай не было падполля. Падполле нам патрэбнае. У нас ёсць некалькі зараз прапановаў, як гэтае падполле арганізоўваць. І тая база, якая ёсць, інфраструктура, якая была створаная пад план, яна засталася. Так, у спадара Азарова забралі ключы ад чат-боту плана перамога, але яны засталіся. І калі будзе выпрацавана, ён выпрацоўваецца, новы фармат арганізацыі падполля, то гэтай інфраструктурай, гэтай сістэмай можна будзе скарыстацца. Дык чаму ўсё ж памылка? Памылка менавіта менеджмент гэтага плану і тое, як ён адміністраваўся, калі рассылалася удзельнікам плану агітацыі перад выбарамі каардынацыйнай радай. Ён быў у той форме, у якой ён быў створаны спачатку, тады актуальны. Сёння кантэкст памяняўся, ён патрабуе перагляду, і гэта павінна быць нешта новае, іншае. Але падполле беларусам патрэбнае. І план перамога гэта была спроба стварыць арганізаваную сістэму падполля. У офісе Ціханаўскай усё яшчэ вераць у магчымасць актыўнай барацьбы з рэжымам Александра Лукашэнкі ўнутры Беларусі. Сёння вось ва ўмовах тэрору і рэпрэсіяў самае важнае для нас гэта бяспека людзей, каб тыя рэчы, якія людзі арганізоўваюць на месцах, каб яны не вялі да масавых арыштаў. І пра бяспеку трэба думаць, што б мы не рабілі ўнутры краіны, то людзей трэба берагчы. Але сітуацыя будзе мяняцца, яна можа мяняцца. І ў гэтым годзе, ў наступным, будзе шмат падзеяў вакол Беларусі, якія паўплываюць на сітуацыю Беларусі. І магчымасці для супраціву, для пратэстаў, яны могуць адкрыцца. Тое, што іх няма сёння, не значыць, што іх не з'явіцца заўтра. На гэтых самых слуханнях паплечнік Сергея Ціханаўскага Вадзім Пракоп'яў актыўна крытыкаваў Святлану. У офісе гэта ўспрымаюць як асабістую пазіцыю Вадзіма Пракоп'ева, ці ўсё ж як пазіцыю тандэма Пракоп'яў-Ціханаўскі. Я думаю, што гэта выключна пазіцыя Вадзіма Пракоп'ева. Ён на вось гэтым публічным процістаянні супраць Святланы Ціханаўскай, ён робіць сабе палітычнае імя. Ён робіць сабе палітычныя ачкі. Но так людзі бачаць палітыку у дэмакратычным руху, і мы нікуды ад гэтага не пазбегнем. Многія лідары палітычныя лічаць, што вось калі яны будуць у пабліку там крытыкаваць, там аслабляць Ціханаўскую, гэта ім дае нейкае пазіцыянаванне. Іх запрашаюць на эфіры, запрашаюць у медыі, даюць слова. І я думаю, што вось гэта ягоная асабістая матывацыя Пракоп'ева. Я спадзяюся, што ў яго добрыя матывы за ягонымі дзеяннямі, але тое, як ён робіць, і ў плане гэтых слуханняў, як ён ставіцца, як ён размаўляе, конечно, мне асабіста гэта не падабаецца. Я лічу, што калі мы працуем у адным руху, у дэмакратычных сілах, то мы павінны адно аднога ўзмацняць, вось, а не канкураваць за эфіры ці палітычныя ачкі. Па-вашаму, такая пазіцыя Вадзіма Пракоп'ева не наносіць палітычнай шкоды Сергею Ціханаўскаму? Я думаю, што Сергей Ціханаўскі не мае дачынення да вось гэтых ініцыятываў Вадзіма Пракоп'ева. Так, у Сергея ў камандзе ёсць Вадзім Пракоп'еў, так яны супрацоўнічаюць, так яны разам у Штатах праводзяць нейкую працу. І ясна, што Сергей стараецца быць актыўным у Штатах, падымаць беларускае пытанне беларусаў, якія знаходзяцца там. Але што тычыцца дзейнасці Вадзіма ў КР, гэта выключна ягоная справа. Ці наносіць это шкоду, тут цяжка сказаць. Але я лічу, што все гэтыя скандалы, інтрыгі унутраныя, яны ніяк не дапамагаюць. І людзі, якія займаюцца вось гэтым капаннямі, разборкамі ўнутры, яны шкодзяць всяму руху. Давайте пяройдзем да іншай тэмы. Паводле Святланы Ціханаўскай, яе візіт у Кіеў для сустрэчы з Уладзімірам Зяленскім можа адбыцца ўжо ў найбліжэйшы месяц. Па-чалавечы, ці не ўзнікае у вас пачуцця, што для гэтага спатрэбілася занадта шмат часу, амаль 4 гады, і сустрэча стала магчымай толькі тады, калі гэта аказалася выгадна ўкраінскаму боку? Мы ж у такім свеце жывем, калі тут не да асабістай абіды ці асабістых эмоцыяў. У нас ёсць новае вакно магчымасцяў у кантактах з Украінай, і трэба ім карыстацца. Канешне, нам хацелася б, каб яно адбылося раней, каб яно адбылося яшчэ ў 22-м годзе. Украіна магла вельмі на многае паўплываць у Беларусі. Але лепш позна, чым ніколі. Добра, што працэс запушчаны, камунікацыя працягваецца. Датаў пакуль ніякіх няма, і з пытанняў бяспекі гэтыя даты не будуць агучвацца. Але размовы пра магчымыя даты, яны ўжо вядуцца. Вядуцца таксама размовы пра спецпасланніка, вядуцца размовы пра стратэгію па Беларусі. Ёсць гатоўнасць з боку розных інстытутаў з намі супрацоўнічаць. І як беларусы могуць дапамагчы ўкраіне і як Украіна можа дапамагчы Беларусі. Я думаю, што да візіту яшчэ адбудзецца шмат супольных актыўнасцяў. І мы бачым, што ёсць рашучасць і настроенасць на такую
доўгатэрміновую супрацу. Вы знайшлі для сябе тлумачэнне, што змянілася ці хто змяніўся? Памяняўся кантэкст. Безумоўна, Лукашенко адназначна перайшоў усе чырвоныя лініі. Украіна зразумела, што з Лукашэнкам кашы не зварыш, і што Лукашэнкі таксама няма сілаў, каб нейкую рэальную пагрозу для Украіны стварыць. Расія Расія будзе карыстацца Лукашэнкам і Беларусю. Таму проста Украіна, украінскае кіраўніцтва, яны сталі значна больш рашучыя, смелыя і адназначныя ў сваіх заявах. Украіна адназначна цяпер рэгіянальны лідар, які фармуе і ўплывае на палітыку, у тым ліку па Беларусі. І гэта тое, што памянялася. І мы гаварылі таксама з украінскімі калегамі, і яны бачаць, што сітуацыя будзе ў бліжэйшы год-два мяняцца. І вакол Украіны, і вакол Беларусі. І нам проста трэба, як толькі адкрыецца вось новае вакно, нам трэба шчыльна каардынавацца, проста быць гатовымі. І я спадзяюся, што украінцы яны дапамогуць нам памяняць сітуацыю, павярнуць Беларусь у бок свабоды і Еўропы. Па-вашаму, як на гэтую сітуацыю паўплывала адстаўка Андрэя Ермака з пасады кіраўніка офіса Владзіміра Зяленскага? Ёсць розныя спекуляцыі на гэты конт, але я хочу сказаць, што мы, ў прынцыпе, за апошнія гады камунікавалі з камандай і з дарадцамі. Так, мінулыя гады не было цікавасці у кантактах з намі, і зараз тая цікавасць з'явілася. З чым гэта звязана, як там унутраныя адстаўкі паўплывалі, я тут не хацеў бы спекуляваць. Нам самае важнае, што ёсць новы этап, ёсць новы настрой, ёсць жаданне з украінскага боку, а з нашага яно было заўжды. Што вам вядома пра перамовы Александра Лукашэнкі з ЗША? І ці можна казаць пра рэальныя шанцы на вызваленне новай групы палітвязняў найбліжэйшым часам? Джон Коул кажа у публічнай прасторы таксама, што ў бліжэйшы час ён спадзяецца, разлічвае на вызваленне. Гэты працэс не спыняўся, хіба што там на калядна-навагоднія святы, але размовы вядуцца, каб вызваліць рэшту палітычных вязняў, але мы таксама прасоўваем ідэю, што людзі павінны мець права застацца у Беларусі і што рэпрэсіі таксама павінны быць спыненыя. Мы лічым, што амерыканцаў у адміністрацыі Трампа дастаткова сілаў і інструментаў, каб вызваліць усіх людзей. Лукашенко сапраўды баіцца Трампа, і для Лукашэнкі вось гэтыя кантакты з адміністрацыяй амерыканскай нашмат больш важныя, чым амерыканскай адміністрацыі патрэбна Лукашенко, і трэба гэтым карыстацца. І мы лічым, што зараз, калі Амерыка займаецца трэкам вызвалення палітвязняў, Еўропа павінна думаць пра больш доўгатэрміновыя змены. Спыненне вайны, вывад расійскіх войск, захаванне незалежнасці і дэмакратычныя перамены ў краіне, больш сістэмныя змены, каб усе маглі вярнуцца дадому. Бо наша мэта не заканчваецца толькі вызваленнем людзей, якія, безумоўна, будуць працягвацца, а наша мэта ўсім вярнуцца дадому, і каб дом быў свабодны, дзе нас не будуць рэпрэсаваць за свае погляды.